Жыхарка Гомельскага района Людміла Шалаева одна з тых, каго вызвалілі ад выплату збору на фінансаванне дзяржаўных выдаткаў. У 2015 годзе яна не працавала, а трэба было ратаваць блізкага чалавека. Муж получил инсульт, тяжелейшей формы инсульт с кровоизлиянием, операции, долгая реабилитация. Ну, лежачий был временно, так я не могла работать. Обратились мы в исполком. Нас освободили. Таких, як Людміла Михайловна, у Гомельскім районі больш за 20 чалавек. У абласным цэнтры задаволілі заявы 110 гаражан. Гэта людзі, якія трапілі ў цяжкую жыццёвую сітуацыю. Іх ад выплаты падатку вызваліла рабочая група гарвыканкама. Яна збіраецца двойчы на тыдзень. Сярод найбольш распаўсюджаных прычын, па якіх вызваляюць ад выплаты, сур'ёзныя захворванні, вучоба, служба ў ўзброеных сілах. Члены рабочай групы імкнуцца максімальна аб'ектыўна з пазіцыі чалавечнасці ацаніць сітуацыю. То прежде всего мы смотрим общий трудовой стаж, вот, и мы смотрим, значит, возраст человека, если человек предпенсионного возраста. Также определенной категорией являются студенты, которым не хватает буквально вот несколько дней. Они закончили в конце июня учебное заведение, учились на платно, не смогли потом трудоустроиться. У Гомеля отбылося и первое судовое посяджение по декрете номер 3. Один из гомельчан выбрал такий шлях вызволения от податку. В суде Центрального района было предварительное судебное заседание по гражданскому делу по жалобе Семенова Александра Степановича на решение инспекции МНС по Центральному району города Гомеля, ущемляющее права и законные интересы граждан. Рассмотрение данного гражданского дела назначено в открытом судебном заседании на 15 часов 21 февраля. Пакуль суд ды справа, у цэлым у Гомельскай вобласці ад выплаты падатку вызвалілі больш як 200 чалавек. І гэта не самыя аператыўныя дадзеныя. Рабочыя групы па разглядзе заяў грамадзян створаны ва ўсіх раёнах вобласці. Працуюць яны рэгулярна і лічбы хутка мяняюцца. Апошні дзень, калі трэба аплаціць збор, 20 лютага. Але рабочыя групы выканкамаў будуць працаваць і пасля гэтага дня. Тым, каго вызваліць ад падатку пазней, таксама не прыйдзецца нічога плаціць. Галоўнае пры звароце ў камісію як мага больш падрабязна, дакументальна пацвердзіць свою тяжкую жизненную ситуацию. Решение принимать тяжело всегда. Вдвойне тяжелее принимать решение, если заявитель в своем обращении указал просто, у него была трудная жизненная ситуация, и он просит освободить его от уплаты сбора. Никаких документов о доходе, либо попытках трудоустройства, либо причину нетрудоустройства он не указывает. В данном случае, ну, какое может быть решение? Атрымаць кансультацыю па пытаннях дэкрэта нумар 3 можна ў падатковых органах. Тут створаны спецыяльныя гарачыя лініі. Іх нумары можна знайсці на сайтах райвыканкамаў. Тэлефоны ў Гомелі вы бачыце на сваіх экранах. Настасія Кучынская, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія Гомель.